Каля літаратуры. Размовы пра літаратуру і не толькі. Прывітанне, гэта падкаст каля літаратуры. Мяне завуць Марыя, і сённяшні падкаст я хочу пачаць з такіх трохі абстрактных разважанняў пра тое, што вось у нас заўсёды былі праблемы з сістэматычнымі літаратурнымі аглядамі. Ясна, што на гэта ўплывае неяк і палітычная сітуацыя, такая неадназначная, і розныя іншыя рэчы, але калі згадваць, хто ў нас займаецца літаратурнымі аглядамі, я бадай успамінаю, па-першае, Насту Карнацкую, якая ўсё ж такі робіць вось свой падкаст «Белліт», больш-менш стала, аглядае нейкія сучасныя кніжкі. Потым некалі ў нас быў такі рэсурс «Букстер», на якім друкаваліся рэцэнзіі, але ён, як шматлікая колькасць літаратурных рэсурсаў, праіснаваў абмежаваны нейкі час. Цяпер, дарэчы, яшчэ пісьменнік Валер Гапеев запусціў сайт «Белліт Стор». Магчыма, хтосьці хоча далучыцца, вось нешта там апублікаваць. Але цалкам заканамерна, што ў наш такі век блогінгу можна спадзявацца на тое, што з'явяцца людзі, якія будуць на нейкай добраахвотнай аснове з уласнай цікавасці займацца таксама кніжнымі аглядамі. І сапраўды такія людзі ёсць. Я, прынамсі, ведаю аднаго такога чалавека, які пагадзіўся да нас сёння прыйсці. Гэта Кацярына, якая вядзе ў інстаграме блог пад назвай «Кніжныя размовы». Між іншым, сёлета ейнаму блогу споўнілася ўжо 4 гады, а 4 гады, як, на маю думку, для беларускай медыйнай прасторы гэта ўжо такі стаж нармальны, таму што вельмі хутка ў нас всё звычайна з'яўляецца і знікае. Тут, бачыце, ўжо 4 гады, гэта, ведаеце, нагода і паразмаўляць. Кацярына не з'яўляецца літаратурным крытыкам, яна аглядальніца, але рэч у тым, што яе допісы і вось яе ўражанні, якія яна падае, яны вельмі трапныя, і я думаю, што яны супалі б з меркаваннем прафесійных экспертаў. 2000, нават 2200 чалавек, здаецца, чытаюць Кацярыны ў інстаграме. Можам лічыць яе такім інфлюэнсерам пэўнага маштабу. Ну, а як вось гэта ўсё, навошта яна гэта робіць, як гэта ўдаецца, сёння цалкам вось пра гэта і пагаворым. Кацярына, нарэшце, слова вам. Прывітанне. Вітаю, Марыя, вітаю ўсіх шаноўных слухачоў. Раскажыце, адкуль у вас зацікаўленасць літаратуры наогул? Якая у вас адукацыя? Як вы прыйшлі вось да такога жыцця? Што вас прывяло? Ну, скажем так, што моя адукацыя, прынамсі та, з якой пачынала, яна з літаратурай не звязаная, а любоў да літаратуры, яна неяк, вось, такая я нарадзілася. Вось навучылася чытаць і з тых часоў чытаю кніжкі. Першая адукацыя ў мяне эканамічная, і гэта быў хутчэй выбар маіх бацькоў, чым мой, і атрымаўшы рэкамендацыю атрымаць спачатку эканамічную адукацыю, а пасля якую заўгодна, вось я, прынцыпе, так і зрабіла. Другая адукацыя ў мяне ўжо па спецыяльнасці медыа і камунікацыі, то бок гэта крышачку бліжэй, але ўсё адно не зусім літаратура. А ўсё астатняе, 4 гады блога і кніжкі, гэта ўсё проста ад вялікай любові, якая так сталася, што яна са мной ёсць. Любіце чытаць кніжкі, да? Люблю. Найлепшы занятак, напэўна, з усіх, што магу вось так для сябе арганізаваць, вельмі люблю. Але вы выбіраеце яшчэ кніжкі на беларускай мове? Гэта таксама адбылося далёка не адразу. Гэта супала з маёй уласнай беларусізацыі, якая, дарэчы, адбылася дзякуючы нараджэнню сына першага майго дзіця. Калі неяк так стала зразумела, што ладна я, але ж дзіця, напэўна, трэба па-беларуску гадаваць. І мы з мужам яшчэ раней так час ад часу паміж сабой ці нейкіх сітуацыях па-беларуску размаўлялі, а тут вырашылі, што ўжо трэба даціснуць і зрабіць беларускую мову мовай штодзённага жыцця. А для мяне вывучэнне любой мовы гэта заўсёды некае чытанне, слуханне, гэта падкасты, кніжкі, нейкія аўдыёкніжкі. Ну, таму я пачала заглыбляцца адначасова і ў дзіцячую літаратуру, і ў беларускую літаратуру. Гэта так паралельна ўсё ішло. Яшчэ ў дадатак да таго, чаму ўсё ж такі менавіта беларуская літаратура, беларускія кніжкі ў маім блогу. Я проста ехала сюды і думала пра тое, што ў свой час, калі я пачала сваю мяккую беларусізацыю, пачала чытаць па-беларуску, я здзівілася і трапіла пад гэтае абаянне, напэўна, гэтай вузкасці, такой камернасці і, можа быць, нават уразлівасці беларускай літаратуры. То бок ты можаш працянуць руку і вось так рануць
звярнуцца да аўтара ці там напісаць у Фейсбуку, ён табе адкажа. І гэта было так чароўна. Вы ўсе тут вельмі блізка, і неяк вось гэта нейкі такі свет, у якім вельмі утульна. З іншага боку, ён і вельмі уразлівы ў тым сэнсе, што калі нейкія канфлікты, непаразумення, яны таксама вельмі балючыя адбіваюцца, і бывае, што там і стасункі псуюцца і ўсё, але у мяне заглыбленне ў свет беларускай літаратуры, яно дало адчуванне аднадумцаў, і яно мяне таксама падтрымлівае. Праз гэтыя кніжкі, праз пошук беларускіх кніжак тут у Вільні, праз вось гэтую складаную кніжную лагістыку, якая цяпер займае вялікую частку часу, бо штосьці там прывозяць з Польшы, штосьці прывозяць з Беларусі, штосьці трэба тут ухапіць у Вільні. Яно нейкае дае адчуванне супольнасці і падтрымлівае валудкаванне жыцця ў новых абставінах. Трэба заўважыць, што ў блогу кніжныя размовы вялікую частку, напэўна, большую частку так займаюць агляды менавіта дзіцячай літаратуры, але не толькі дзіцячай літаратуры, то бок ёсць і дарослыя рэчы, і паэзія, і нон-фікшн, наогул усё што заўгодна. Ну, добра, расказвайце, як з'явілася ў вас ідэя блога? Ідэя блога з'явілася як рэакцыя на ковід, калі вось ужо, можна сказаць, нас паставілі перад фактам, што будзе лакдаун і мы мусім сядзець дома. Я перад гэтым працавала недоўга, цягам года ў дзіцячай кнігарні. І гаспадыня гэтай кнігарні сама ладзіла там кніжны клуб, яны чыталі кніжкі па-руску. І ў пэўны момант яна сказала, чаму б табе не зрабіць вось тое ж самае, толькі па-беларуску. І гэта быў, калі я не памыляюся, жнівень 19-го года, і я прапанавала збірацца афлайнава, зрабіла абвесткі, я ў тым час яшчэ і крыху соцсеткамі гэтай кнігарні займалася. Вось мы пачалі збірацца невялікім колам, і раз на месяц вось выбіралі беларускія кніжкі, менавіта беларускіх аўтараў. Не пераклады на беларускую, а вось хацелі чытаць менавіта беларускіх аўтараў, збіраліся, абмяркоўвалі, нас там было, можа, 5, 6, 7 чалавек, а пасля, калі там супала і кнігарня зачынілася, і на карантын усе сышлі, я падумала, куды б мне вось тое, што ўжо тут закруцілася, скіраваць, і вырашыла, што, напэўна, трэба рабіць блог. Інстаграм мне, як соцсетка, бліжэй быў на той момант, нейкі такі зразумелы, я і карціначкі люблю, таму гэта стаў Інстаграм-блог, дзе я думала, першапачаткова можа быць, што мы будзем працягваць нашы сустрэчы, і не толькі мае водгукі там будуць, але паступова зразумела, што ўсё ж такі гэта такое маё дзіцятка, і што я там буду пісаць вось пра ўсё, што я чытаю. На той момант яшчэ з адным сынам, толькі вырашыла, што гэта будуць менавіта кніжкі па-беларуску, таму што на іншых мовах ёсць каму расказваць пра кнігі, і не хочацца быць там тысяча нейкім чалавекам, які расказвае пра ўсе кніжкі, якія чытае на ўсіх мовах, па-руску, і на іншых мовах. Мне хацелася неяк, каб гэта быў акцэнт і мой нейкі унёсак у развіццё, папулярызацыю, скажем так, беларускай літаратуры. Скажыце, а вось колькі у вас часу займае? Ну, па-першае, напэўна, чытанне уласна, а па-другое, вось афармленне, стварэнне допіса. І, дарэчы, карцінку яшчэ трэба рабіць. Это ж таксама, ведаеце, такая важная справа. Я ніколі не замірала, у мяне няма нейкага канкрэтнага часу, калі я гэтым займаюся. Яно неяк так, кніжку заўсёды я з сабой бяру, ці маю пры сабе, ці дзіцячую, ці сваю, і чытаю, в прынцыпе, калі маю магчымасць, я сяду і пачытаю. Ад дзіцячай пляцоўкі, напрыклад, пакуль дзеці больш-менш мірна гуляюць ці дома, ці зранку я прачынаюся першай, таму магу сабе дазволіць там крышачку сваімі справамі пазаймацца. А карцінкі і вось увогуле афармленне допісаў мне ў гэтым дапамог досвед вядзення соцсетак, Інстаграма, вось той кнігарні, у якой я працавала. Мне, па сутнасці, там крышачку падвучылі. Я з тых часоў тым досведам і карыстаюся. Таму яно так вось, ёсць хвілінка, робіш
І цяпер гэта займае ўжо не шмат часу. Тэксты я маю час штосьці іншае зрабіла, вось бачу, што яшчэ ёсць там 10 хвілін, я зайду на Google Док, у мяне файлікі вісяць, і я там просто накідаю некалькі пастоў на будучыню, яны адляжацца. Наступны раз я іх ужо перачытаю, там штосьці падпраўлю, і все можна ставіць. Інстаграм же абмяжоўвае па колькасці знакаў, там асабліва не распішешся, таму гэта не пісаць артыкул там на 7, 8, 9 тысячаў знакаў пра кніжку. Тут толькі тэзісна нейкія думкі атрымліваецца. Добра, у мяне вось такое пытанне датычнае як бы блогінгу, таму што мне здаецца, многія людзі маюць нейкія свае разважанні там пра кнігі, нейкія ўражанні і гэтак далей, але не ўсе вось могуць вытрымліваць гэтую частку менавіта камунікацыі з аўдыторыяй. Не ўсім гэта патрэбна, не ўсе гэта могуць. Вось як у вас гэта адбываецца? Ці пішуць вам людзі? Наколькі вам проста гэтую камунікацыю выбудоўваць? Наколькі карысным вы адчуваеце тое, што робіце? Вось гэта зваротная сувязь, магчыма, ад падпісчыкаў. Я адразу скажу, па-першае, адразу падзякую сваёй аўдыторыі, таму што я за ўвесь час не сутыкнулася мінімальна нават з нейкім такім вось, скажем так, таксічнай камунікацыі. І ўсё, што я атрымліваю каментары і ў прыватныя паведамленні, гэта такія станоўчыя рэакцыі ці падзякі. Часта хтосьці запытвае, дзе знайсці кніжку, ці там ёсць яна яшчэ ў продажы, ці нагадаць, вось нядаўна, літаральна учора прыйшло паведамленне, што я вось бачу у вас у сторыс верш Евгенія Флёмбаум. Нагадайце, калі ласка, як ён называўся. Мая пазіцыя, я ніколі не лянуюся адказаць на пытанне. І я разумею, што спецыфіка беларускай літаратуры такая, што часам сапраўды складана знайсці. Калі ты не круцішся ў гэтым усім і не ведаеш, вось на якіх сайтах можна пашукаць кніжкі, у якіх кнігарнях яны могуць быць, так вось чалавеку, які не заглыблены ў гэта ўсё, знайсці інфармацыю бывае складана. Таму я заўсёды дапамагаю, і таму я адматала свае сторыс, паглядзела, якія вершы, зрабіла скриншоты і адправіла вось хлопцу, які шукаў гэты верш Евгенії Флёмбаум. Таму камунікацыя мяне выключна падтрымлівае і сілкуе, і я адчуваю тое, што сапраўды хтосьці гэта чытае і карыстаецца парадамі. Я, напэўна, яшчэ значу, што гэтая аўдыторыя мая для мяне насамрэч цуд, што это 2200. Это людзі, які паступова збіраліся. І першы год, здаецца, у мяне было 300 ці 400 падпісчыкаў, і проста на першы год блога я напісала такі пост з падсумаваннем і прапанавала, што калі вы хочаце павіншаваць, то вы можете просто расказаць у сябе ў соцсетках пра мяне, я буду вельмі ўдзячная. І за другі год ужо там амаль што 1000 чалавек у мяне была, і пасля яно так паступова набіралася, і гэта, напэўна, проста людзі, якім сапраўды цікава, не нейкая накручаная аўдыторыя такая хуткая, а тыя, хто ўжо даволі даўно са мной, і таму у нас вельмі ўсё прыязна і карэктна, і яно сапраўды сілкуе. Каля літаратуры. Размовы пра літаратуру і не толькі. Цяпер я б хацела вось такі зрабіць блог, сказаць пару слоў пра некаторыя кніжкі, таму што так як бы прадметна яно вельмі добра гучыць, калі такая канкрэтыка ёсць. Як я заўсёды кажу сваім гасцям, я задаю ім непрыемнае пытанне, калі прашу скласці нейкі топ ці выбарку чагосьці, але тым не менш, вось, Кацярына, можа, вы б маглі ўсё ж такі назваць нейкія дзіцячыя кніжкі, пра які вам хацелася б сказаць не толькі ў блогу, а вось яшчэ ў падкасце. Настолькі яны добрыя і класныя і цікавыя, што вам хацелася б іх адзначыць. Тут яшчэ такі момант, гэты мусяць быць кніжкі, якія цяпер можна знайсці, ці якія ўжо не знойдзеш нідзе, таму што гэта бяда беларускай дзіцячай літаратуры, што калі ты не купіш адразу, то пасля ты ўжо хутчэй за ўсё не знойдзеш. Можа быць, ёсць сэнс сказаць пра больш-менш новыя. Я паспрабую, каб гэта былі кнігі менавіта беларускіх аўтараў. Для мяне гэта важна. Кніжкі
Для самых маленькіх, ну, можа быць, не самых-самых маленькіх, але там ад 2 ад 3 гадоў я вельмі люблю, усім раю і праверыла на сваёй дачцэ, якой цяпер 2,5. Гэта кнігі Святланы Татарнікавай. У яе 2 серыі. Адна такая больш адукацыйная, скажем так. Там 3 кнігі, адкуль бяруцца, магу схібіць у назвах, але яны пра рукавічкі, то бок пра ніткі і як ствараюцца вязаныя рэчы, пра тое, адкуль бярэцца пячэнне, то бок пра муку і ўвесь гэты цыкл ад зярнятка і да пячэння, і адкуль бярэцца сыр, то бок як апрацоўваецца малако. Там цудоўныя ілюстрацыі. Мышаняты маленькія даследуюць свет, а бацькі, мама і тата мыш, яны дапамагаюць вось у гэтым всім разабрацца. Але яшчэ больш за гэтыя кнігі мы з дачкой любім кнігі пра дзяўчынку, якая малюе. Ева намалявала цмока, і Ева намалявала коніка. І яны проста чароўныя. Там настолькі быццам бы і просты, і такі далікатны сюжэт, і шмат тэмаў. Для мяне ўвогуле важна, каб у кнізе было штосьці, за што можна зачапіцца і пасля паразмаўляць з дзецьмі. Адштурхнуцца ад кніжкі і неяк вось сысці ў жыццё. І гэта тыя кнігі, па-першае, ад якіх я не стамляюся, якія можна перачытваць і перачытваць. Яны і пра маляванне, і пра тое, як ты можаш ствараць чароўны свет вакол сябе, і пра сяброўства, і пра уважлівасць і такую спагаду. Таму вось ва ўзроставай катэгорыі ад 2 да 4-5 гадоў. Вось гэта проста must read, must have. І іх можна купіць. Гэта выдавецтва Папуры. Выдавецтва Папуры працуе ў Беларусі, і кніжкі лёгка знайсці ў Беларусі. І самае прекраснае, што ёсць выдавецтве Папуры, тое, што у іх вялікія наклады. Для беларускай літаратуры наклад там у 1000, 1200, 1500 асобнікаў. Гэта вельмі добрыя наклады для дзіцячай кнігі. Ось, і яны выдаюць іх адразу шмат, і гэта тыя кнігі, якія не знікаюць там цягам некалькіх месяцаў ці года, і ты іх можаш знайсці пэўны час, яны ёсць у продажы. Я вельмі люблю кнігі Надзеі Смінскай. І вось на крыху старэйшы ўзрост я б адзначыла 2 кнігі. Гэта Кусь-Кусяндра і Сподачак для смока. Надзея Смінска ўвогуле такая, я б сказала, прафесійная казачніца, прычым сучаснага пакалення. У яе рэгулярна штосьці з'яўляецца, ці вось у папяровым фармаце, ці ў аўдыёфармаце. Але вось гэтыя кніжкі, яны, мне здаецца, найбольш глыбокія, і там ёсць такі псіхалагічны складнік, і тое, чаго часта прагнуць бацькі, развіцця эмацыйнага інтэлекту дзіцяці. Але я не люблю кнігі такія в лоб. Вось давайте, дзеці, мы вам зараз раскажам, што такое злосць. Ці давайте, дзеці, вось зараз мы вам раскажам, што там забіраць чужыя рэчы гэта дрэнна. А у Надзеі праз ўсё ж такі такі мастацкі сюжэт атрымліваецца казаць пра нейкія важныя рэчы. Кусь-Кусяндра гэта тое, што жыве ў нас. Гэта нейкая вось істота, это наша злосць. І як мы з ёй судачыняемся, як яна на нас паўплывае, і што з гэтым можна зрабіць. Гэтая кніжка, дарэчы, з'явілася вось ужо пасля ўсяго, пасля 20-го года. І гэтай злосці, напэўна, было шмат. І яна тады была вельмі, дарэчы, як не толькі дзецям патлумачыць, што там з табой адбываецца, а самой сабе. Сподачак для цмока – гэта кніжка пра такі ўнутраны чароўны свет дзіцяці, ад якога часта бацькі проста адмахваюцца, ім здаецца, што там дзіця прыдумляе і не дуры галавы. А там хлопчык, у якога пад ложкам жыве цмок, і з якім у яго завязваецца сяброўства, і паступова нават бацькі ўпэўніваюцца, што хлопчык не выдумляе. І мне здаецца, там нават мягчэюць гэты бацькоўскія сэрцы, пры тым, што там больш-менш нармальныя стасункі і нармальныя бацькі, але часам нам, да і мне самой не хапае вось гэтай уважлівасці да дзіцячага такога свету, поўнага дзівосаў, цудаў, але і пачвараў. І гэта кніжка, якую мы ўжо некалькі разоў са старэйшым сынам перачытвалі. Я думаю, што нават калі зараз яму амаль 9 мы перачытаем, все адно яму будзе цікава. Што тычыцца больш старэйшага ўзросту і з таго, што можна цяпер знайсці і купіць, ёсць
праблема як праблемы, просто вельмі мала кніжак для падлеткаў, менавіта беларускіх аўтараў. Спраўна в этой нішы працуе ўжо шмат гадоў Валер Гапеев. Напэўна, ўсё ж такі ён так арыентуецца на старэйшых школьнікаў. І у яго выйшла 2 кнігі «Вольнеры». В прынцыпе, я магу параіць. Першая мне спадабалася больш, чым другая, але, можа быць, трэцяя, якая, я мяркую, у хуткім часе таксама з'явіцца, яна неяк падсумуе ўсё, і цыкл будзе такім завершаным. І гэта фэнтэзі. І калі казаць пра фэнтэзі на крыху маладзейшую аўдыторыю, то летась выйшла кніжка «Казік з каменнай горкі» Алеся Кудрыцкага. І гэта такая кніжка, яна вельмі мінская. Калі вы з дзецьмі з'ехалі і сумуеце па Мінску, то яна можа дасць такія прыемныя ўспаміны, пры тым, што все падзеі адбываюцца, чароўныя падзеі адбываюцца пад Мінскам у чароўным звярыным горадзе. З яшчэ такога падлеткавага, класнага, але што зайшло, напэўна, нават больш бацькам, чым падлеткам, гэта «Гаразлівы пасалунак» Евы Ваўтоўскай, якая ёсць Марыі Мартысевіч. Гэта ні для каго не сакрэт. І вельмі таксама мінская кніжка, вельмі дынамічная, і ад яе не адарвацца. І здаецца яна на любы ўзрост. Таму можна чытаць і ў падлеткавым, і можна чытаць такім узросце, як я. І я там бачу шмат сваёй маладосці школьнай, студэнцкай. Класная, недавно выйшла кніга Альгерда Бахарэвіча пра дзяўчынку Алесю, і гэта прыгодніцкі раман, сучасны прыгодніцкі падлеткавы раман з вельмі такімі блізкімі нам рэаліямі. Алеся ў Германіі, у Гамбургу, а ейныя бацькі засталіся ў Беларусі, таму што іх затрымалі проста ў аэрапорце. І з Алесі здараюцца проста неверагодныя прыгоды. Яна падарожнічае амаль па ўсёй планеце, у яе ёсць місія, і у яе проста дзівосныя спадарожнікі. Гэта валізка, палітон і файка, трубка для таго, каб паліць. І гэта і захапляльныя прыгоды, але там шмат яшчэ такіх нейкіх такіх ужо зусім абстрактных разважанняў, але шмат такіх думак і намёкаў на тое, што адбываецца з намі цяпер. Мы казалі пра твор «Капітан лятучая рыба», так? Так, я не назвала назву. Напэўна, все чулі, я, можа быць, таму і не назвала ўжо. Кожная новая кніга Бахарэвіча — гэта падзея, і мне здаецца, шмат хто чакае і сочыць. І апошняя кніжка, пра якую скажу, гэта такі класны, сучасны, вельмі сучасны і вельмі актуальны янг адалт ад новага імя. Хутчэй за ўсё, гэта псеўданім, але невядома, хто за ім хаваецца. Это Саша Гук, Соня Стой. Мне здаецца, там псеўданімы ва ўсіх, і ў рэдактаркі, і ў карэктаркі, і ў аўтаркі. Але кніжка, за што яна мне спадабалася, за вельмі натуральную падлеткавую інтанацыю. І такая крыху рваны сюжэт, крыху туманны, пераскокванне крыху там з адных падзеяў, чыста храналагічна. І пры гэтым вельмі жывая такая натуральная эмоцыя і мова. Я час ад часу пачытваю янг адалт такі сусветны, што выходзіць. І гэта дакладна не горш. І самае галоўнае, што мне здаецца, гэтая кніжка, яна класная была б у перакладах, таму што яна не навязліва, але расказвае, што адбывалася вось у 20-м годзе. Не з дарослымі, а з падлеткамі. І калі ты падлетак, калі табе 15, у цябе і так там усё вельмі вострана і балюча ўнутры, і тут яшчэ зверху вось гэта ўсё. Як з гэтым быць, як у гэтым сім выжыць, там няма адказа, але там ёсць досвед, на які можна абаперціся, ці хаця пачуць, што ты не адзін такі. Ось, і я дужа раю гэтую кніжку. Яна мне вельмі спадабалася ўжо дарослай цётцы. Я думаю, што для падлетку яна магла быць вельмі такім класнай падтрымкай. Так, сапраўды, я вось бачыла, што многія крытыкі адзначылі гэтую навінку, і нават водгукі, якія там з'яўляюцца, вельмі ухваляюць вось гэтае выданне. На жаль, я таксама не ведаю, хто хаваецца з гэтым псеўданімам. Хочацца пажадаць аўтару вось поспехаў далейшых, скажем так. І працягу. Так.
Зразумела, што вы чытаеце вось дзіцячыя кніжкі найперш, і я так разумею, тэсціруеце іх прям на ўласных дзецях, вельмі зручна атрымліваецца, але між гэтым вы яшчэ нейкім неверагодным чынам, значыць, чытаеце і сур'ёзныя кніжкі. Як гэта вам удаецца? Для мяне і дзіцячая літаратура, калі гэта не графаманія нейкая, і гэта аўтар, які не глупы, скажем так, чалавек, і ў дзіцячай літаратуры поўна сэнсаў, поўна думак. Мне здаецца, што часам нават праз вось гэтую лаканічнасць і праз ілюстрацыю дзіцячай кнізе можна дакрануцца да нейкіх тэмаў і адчуць іх глыбей нават, чым вось у нейкай шматслоўнай дарослай, так сказаць, літаратуры. Не магу сказаць, што я дзіцяча чытаю толькі выключна дзеля дзяцей. Атрымліваецца, у ёй таксама знаходзіць шмат сэнсаў. Паэзію чытаць проста, таму што яе можна чытаць, вось адкрыў зборнічак на любой старонцы, прачытаў вершы, паставіў, калі больш часу няма. Паэзію ніколі не чытаю за адзін прысест, гэта доўгі працэс, адны эмоцыі, нейкай глыбіні ў маіх водгуках на паэтычныя зборнікі дакладна няма. Але яна стварае ў маёй такой мітуслівым штодзённым жыцці, у якім шмат абслугоўвання маленькіх людзей, такая магчымасць зазямліцца ці наадварот кудысьці узляцець і пабыць недзе нейкім сваім свеце. А дарослыя кніжкі чытаю таксама так, вось пакладу дачку спаць і пайду пачытаю паўгадзінкі. Ці недзе ў чарзе, ці недзе, вось, як я казала, на дзіцячай пляцоўцы пакуль. Дачка ў мяне больш спакойная, чым сын, і калі яна ў пясочніцы там можа пасядзець хвілін 20, я магу гэты час пачытаць. А яшчэ я актыўна карыстаюся опцыяй слухання. Мы калі ідзем кудысьці на шпацыр, у мяне заўсёды навушнік у вуху, і я слухаю аўдыёкніжкі. Я вельмі шмат слухаю, і я таму вельмі люблю падкасты. Это штосьці, што ты можаш даваць сабе для галавы і для такога я не скажу развіцця, але чымсьці насычацца і паралельна робячы, разбіраючы пасудамыйку, збіраючы пральную машыну ці вось выгульваючы дзяцей на вуліцы. Калі вы заўважалі, у мяне не тое, каб вельмі часта выходзяць пасты ў інстаграме. Я цяпер імкнуся, каб гэта была недзе 4-5 дзён паміж пастамі. Хацелася б часцей, але я не магу, не атрымліваецца. Таму там адна дзіцячая, адна паэтычная, адна дарослая. Бываюць нейкія перыяды, калі больш чытаецца дарослая, а дзіцячая, напрыклад, не чытаецца. Таму ўсё вельмі інтуітыўна, ніякай сістэмы. Контент-плана ў мяне няма. Вось я так часам бывае, так падумаю, даўно не было ў кніжных размовах допіса ніякага. Стану перад кніжнай паліцыяй, падумаю, так, вось што я з апошняга чытала? Вось гэта. Вось зараз хуценька адфоткаю, увечары там напішу, заўтра пастаўлю. Вось прыкладна так. І мне здаецца, што ў гэтым сакрэт таго, што вось блог ужо 4 гады існуе. Толькі таму, што гэта ўсё ад вялікай любові. І неяк так інтуітыўна, таму яно і атрымліваецца. Мне вельмі важна, каб яно было. Сапраўды такі парадокс, што некаторыя рэчы становяцца стабільнымі і сістэмнымі дзякуючы нейкай нестабільнасці і бессістэмнасці. Таму што людзі будуюць гэтыя контент-планы, там усё разлічваюць па стратэгіях, але часам гэта працуе так, што ты проста ідзеш ад нейкага ўнутранага адчування, і яно вось працуе. Можа б, калі быў контент-план, і я больш была дасведчаная ва ўсіх гэтых стратэгіях прасоўвання, то ў мяне б ужо было уже не 2000, а 8, я не ведаю, але я разумею, што мне і бракуе нейкае, можа быць, веданне сучаснага інстаграма, бо ён ўсё больш становіцца заточаным пад відэа. А хтосьці кажа, што інстаграм ужо увогуле для такіх вось алдов соцсетка, а трэба ісці у тик-ток ці яшчэ кудысьці. Але я зноўку, я раблю гэта для сябе, мне інстаграм вельмі камфортны. Калі быў час узімку, я крышачку спрабавала рабіць рылсы, але цяпер у мяне няма на гэта часу, я іх не раблю. Таму, такі атрымліваецца бложак для тых, хто сапраўды любіць беларускія кніжкі. Вось іх там крыху больш за 2000 у мяне назбіралася, і дзякую. І дзякуй Богу, што яны ёсць. Ці не хочаце штосьці назваць канкрэтнае з аўдыякніг або дарослых кніг?
Можа быць, чыясьці агучка вам спадабалася асабліва? Можа і не. Ну, я, напрыклад, не магу слухаць кнігі у агучцы Змітра Бартосіка, калі гэта не кніга самого Бартосіка. Таму што ён вельмі харызматычна чытае, вельмі такой сваёй інтанацыі, але ён кожную кнігу для мяне, скажем так, это чыста маё ўспрыняцце. Мне здаецца, што гэта чарговая кніжка Бартосіка, і не пад усе кнігі для мяне ягоная інтанацыя пасуе. Але ягоныя кнігі, калі ён агучвае, гэта бліскуча. Мне вельмі спадабалася агучка Локісава. Я зараз не прыгадаю прозвішча. Напісаў-то Артур Клінаў, агучыў Віктор Сямёшка. І гэта было прекрасна. Это тая агучка, якая настолькі пасуе тэксту. Я з задавальненнем слухала. Я вельмі люблю, як агучваюць, пераважна дзіцячыя кнігі, кніжны воз. І я, напэўна, не магу сказаць, што найвялікшая, можа быць, ёсць яшчэ большыя фанаты Олега Гарбуза, але я цешуся кожнай кнізе, якую нагучвае і дзіцячую, і дарослыя. З дарослага я магу прыгадаць, напэўна, тое, як ён агучыў «Дзікае паляванне караля Стаха», а з дзіцячага ягоны Вінні-Пух па-беларуску. Это проста геніяльны персонаж. А проста з кніг дарослых, вось што такое мастацкае мяне ўразіла. Мяне вельмі ўразіла кніга не мастацкая, якую я ў свой час не прачытала, пачала і не змагла. Напэўна, мне на той момант яшчэ бракавала беларускай мовы. Гэта кніга Вольгі Бабковай «І цуды і страхі», пра тое, што ёй атрымалася знайсці ў архівах пра жыццё не толькі ў Менску, ну вось на Беларусі 16-17 стагоддзя, калі я не памыляюся, гэта такая штодзённасць, побытавая, нейкія стасункі, нават крыху пра дзяцей. Там вельмі шмат вытрымак з нейкіх дакументаў старажытных, іх складана ўспрымаць, але паміж імі настолькі прыгожы, часам вельмі лірычны тэкст, і адчуваецца, з якой пяшчотаю любоўю Вольга Бабкова ставіцца вось да гэтых людзей, якіх там ужо колькі стагоддзяў няма на гэтым свеце, але яна пра іх расказвае як пра жывых. Не ведаю, напэўна, гэта такое чытанне не для ўсіх, але хто гатовы, я вельмі раю. І вельмі мяне ўразіў зборнік, гэта перакладная паэзія Маша Калека. Зборнік называецца «Ніхто не чакае», і пераклаў яе на беларускую мову Ігор Крэпс. Гэта нямецкамоўная габрэйская паэтка, якая праз пераслед некалькі разоў мусіла пераязджаць. Яшчэ дзіцём пасля пагромаў яны з'ехалі з Польшчы ў Нямецчыну, пасля ў 30-е яны з'ехалі, мне здаецца, кудысьці спачатку ў Еўропе, можа быць, у Францыю, а пасля ў Злучаныя Штаты, і напрыканцы жыцця яна пераехала ў Ізраіль. І гэта такая паэзія, якой ужо больш за 70 гадоў, але яна настолькі жывая і актуальная для нас цяперашніх. Пра сына свайго маленькага, яна піша пра яго «Мой маленькі уцякач», і там проста вось сэрца рвецца, таму што ты адразу на сваіх дзяцей прыміраеш. Плюс вось гэты весь досвед такой адарванасці ад свайго, што ты трапляеш у нейкае іншае жыццё, у іншую культуру, і не можаш напоўніцу адчуць сябе сваёй у гэтай прасторы. Плюс там вельмі шмат іроніі, гумару, можа быць, такога з'едлівага, і я перачытала гэты зборнік, пэўна, вось 3 разы. Я як бы скачвала і пачынала наноў. І гэта тая паэзія, якая вельмі лёгка ўспрымаецца. Не трэба ў яе неяк вчытвацца, ты просто пачынаеш, і яна цябе праглынае. Хоць я і сказала, што я не вялікая чытачка паэзіі, але вось атрымалася, што прыгадалася менавіта гэты зборнік. І я, дарэчы, хацела б яшчэ скарыстацца магчымасцю і расказаць пра сваю мару, якая, напэўна, ўжо ператвараецца ў ідэю, і, можа быць, яна ў хуткім часе ці не ў хуткім часе рэалізуецца, таму што я вельмі хачу зрабіць падкаст пра дзіцячую падлеткавую літаратуру па-беларуску. Я жыву з гэтай думкай ужо, напэўна, з год,
але жыццёвыя абставіны, вось пераезд і уладкаванне на новым месцы і наяўнасць маленькіх дзяцей, ну так все гэтыя ідэі, планы як бы пасоўваюць, але я спадзяюся, што рана ці позна гэта з'явіцца. Вось таму мне будзе цікава, дарэчы, пачуць нейкі фідбэк, нейкія думкі, каму гэта было б цікава, ці цікава гэта, ці варта гэта рабіць. Это все можна, напрыклад, напісаць мне у прыватных паведамленнях у маім кніжным блогу, у кніжных размовах. Таму што гэта зноўку такая ідэя, пра якую я, думаю, просто со свайго пункту гледжання я не думаю ні пра на дадзеным этапе сур'ёзна пра, напрыклад, партрэт майго слухача, пра зноўку там контент-план, пра прасоўванне, пра манетызацыю і так далей. Пакуль што гэта такая ідэя, але калі будзе нейкі фідбэк, нейкі водгук, напэўна, мяне гэта натхніць, неяк напружыцца і, можа быць, пахутчэй гэта ўсё рэалізаваць. А вы хочаце менавіта наконт фармату, так, нейкі водгук? Ці вы бачыце ўжо фармат? Фармат, у мяне ёсць некалькі думак. Адна з іх была рабіць гэты падкаст як гутарку, і мы пра гэта размаўлялі з Паўлінай Скурко, што гэта мы з ёй будзем абмяркоўваць кніжкі, і, напэўна, будзем браць нейкую адну тэму, і пад яе, магчыма, некалькі кніг, як гэтая тэма раскрываецца, вось, магчыма, у кнігах на розныя ўзросты. Напрыклад, гэтая тэма там для дашкольнікаў, гэтая тэма у там сярэдняй школы, і там ужо падлеткі і янг адалт. Але гэта зноў не з кожнай тэмай назбіраецца столькі кніжак па-беларуску. Таму пакуль што фармат вось такі, але гэта зноўку ўсё яшчэ такое на ўзроўні абмеркавання. Добра, калі ласка, вось каму ёсць што сказаць на гэту тэму, пішыце Кацярыне. У інстаграме яе можна знайсці як блог кніжныя размовы, калі вы ўжо падпісаны, то як бы і так ведаеце. Я б хацела завершыць нашу размову не пытаннем пра тое, як вы бачыце развіццё свайго блога, а хачу задаць вам, Кацярына, філасофскае пытанне. Навошта дзецям чытаць па-беларуску? Таму што, ведаеце, беларускім дзецям, ведаеце, вось насамрэч вельмі шмат людзей з'язджаюць, і яны шчасліва ідуць, гэтыя дзеці, у англамоўныя школы, напрыклад, ці там польскамоўныя школы. І вось гэтае пытанне выхавання, не ведаю, змагання за адукацыю, магчыма, на беларускай мове, не ведаю, ці можна ў Вільні, ці ёсць магчымасць атрымліваць такую адукацыю на беларускай мове. Што вы бачыце ў гэтым каштоўнага? Я магу падзяліцца сваім досведам. Мой сын пашоў, дарэчы, у літоўскамоўную школу, таму што ў гімназію з Карыны, якая ёсць у Вільні, месцаў няма хранічна. Тут у Вільні, хто можа не ведае, ёсць яшчэ рускамоўныя школы, і іх даволі шмат, а беларускамоўная вось адна. Рускамоўную я не хацела аддаваць сына, і ён пайшоў у літоўскамоўную. Гэта быў першы клас, і я ўсё ж такі падумала, што ёсць у нас час для эксперыментаў з такога экстрэмальнага заглыблення ў літоўскую мову, і вось ён праз год ужо у мяне свабодна размаўляе па-літоўску. Але беларуская мова, па-першае, ён у мяне беларускамоўны. Ад нараджэння гэта мова нашай сям'і. Мне самой беларуская мова, мая беларускамоўнасць тут дае такі падмурак і падтрымку. Мне не трэба тлумачыць, што я вось рускамоўная, але ж я беларуска. Мяне гэта адразу не адрознівае, і майго сына таксама. У яго ёсць нешта сваё, на што ён можа абаперціся, і я абедзвюма рукамі за інтэграцыю. То бок я не лічу, што калі ты прыязджаеш кудысьці, ты мусіш працягваць жыць у сваёй бурбалцы ці патрабаваць штосьці, каб тут мянялася пад цябе. Інтэгравацца вельмі важна, вучыць мову вельмі важна, але акрамя інтэграцыі можа здарыцца яшчэ асіміляцыя. Калі нашыя дзеці пойдуць у польскамоўныя школы, у рускамоўныя, літоўскамоўныя школы, і праз некалькі год ужо не будуць адчуваць сябе і ведаць увогуле, што яны беларусы. Можа быць, для кагосьці з бацькоў гэта і нармальна, можа быць, гэта і нават у кагосьці мэта. Для мяне мэта захоўваць сваю беларускасць і веданне сваіх каранёў
яно падтрымлівае. Калі ты без карэння, цябе боўтае туды-сюды, але ты і не там, і не сям, і пры гэтым ты, мне здаецца, не такі цікавы. Калі ў цябе ёсць штосьці, на што ты абапіраешся, нейкая твая самабытнасць, ты адразу больш цікавы, глыбокі, цябе больш граняў. Таму мне важна вось як бы ў дзецях захоўваць гэтую беларускасць, чытаць па-беларуску, расказваць пра сваё. Плюс вось цяпер, калі мы тут у Вільні і сын у мяне ў літоўскамоўнай школе, я разумею, што без падтрымкі вось гэтай беларускай ён даволі хутка ператвараецца ў літоўскага хлопчыка ў літоўскай школе. А мне хочацца, каб было і веданне вось кантэксту, якім ён зараз жыве, але і усведамленне, што у нас можа быць нейкае сваё стаўленне, нейкае сваё бачанне, тым ліку і гісторыі, і там культуры, і нават таго чый Міцкевіч, напрыклад. І мы чый Міцкевіч гэта наогул легендарнае пытанне, мне здаецца. Тут некалькі народаў можа пабіцца, проста вырашаючы яго. Так. Але ж можна не біцца, але кожнаму заставацца пры сваім меркаванні. Вось, і мне здаецца, там і ў літоўцаў, у палякаў ёсць сваё меркаванне, а мы такі стаім побач, забірайце. Так, вось. Таму, як бы, мне здаецца, не трэба біцца, але можна мець сваё меркаванне і свае аргументы. Гэта пра самапавагу. Таму я не магу кагосьці пераканаць, што вось пераехаўшы, там трэба першую чаргу бегчы купляць кніжкі па-беларуску, калі вы гэта не рабілі ў Беларусі. Але хаця б крышачку вось захоўваць гэты акцэнт, нейкі такі беларускі, для мяне важна. Нагадаю, што вы слухалі падкаст «Каля літаратуры», госця якога была Кацярына, аўтарка інстаграм-блога «Кніжныя размовы», аглядальніца сучасных беларускіх выданняў, пераважна дзіцячых, але не толькі. Слухайце якасныя падкасты пра літаратуру, падпісвайцеся ў сацыяльных сетках на праект «Літрадыё». Больш падкастаў вы знойдзеце на нашым сайце, адкуль можна накіравацца на зручныя для вас платформы. Усяго добрага і да пабачэння!